Прывітанне, шаноўныя сябры, гэта онлайн-квіз на беларускай мове пытаннічкі. Першы онлайн-квіз на беларускай мове, пра які я ведаю, і я думаю, што, магчыма, першы ўвогуле ва ўсім гэтым сусвеце. Што мы будзем рабіць? У нас сёння нарыхтавана 6 тураў, у кожным туры па 7 пытанняў. Перад кожным турам я буду агучваць правілы, па якіх ён гуляецца. Ну, цяпер давайце паціху пачынаць. Сапраўды першы ў свеце і 6 тураў, якія нас сёння чакаюць. Першы тур называецца навінкі, другі рэбусы, трэці логіка, чацвёрты карцінкі, пяты тур агульная і шосты тур усё ці нічога. Большую частку часу я буду вось тут вось сядзець у куце на экране, а пытанні будуць на слайдах. Вы будзеце мець на абмеркаванне ці 30 секунд, ці 1 хвіліну, акрамя апошняга тура, бо апошні тур гэта бліц. Першы тур, ён, у прынцыпе, такі даволі разміначны, ён называецца навінкі. Тур называецца так, таму што ўсе пытанні, яны прысвечаныя навінам першай свежасці, другой свежасці і гэтак далей. Так ці інакш, гэтыя туры звязаныя з той інфармацыйнай прасторай, з той сітуацыяй, у якой мы жывем. А тут у вас будзе для абмеркавання 30 секунд. Паехалі. Пытанне нумар 1. У твітары жартуюць, што на малюнку ён беларускага сілавіка. Назовите яго словам, што пішацца праз злучок. Час на абмеркаванне скончаны і пытанне нумар 2. Незалежны фэст кароткаметражнага кіно, што праводзіўся ў Расіі, меў назву «Яны». Адзін са слоганаў фестываля «Здымай іх». Ну, а ў якасці падказкі вы бачыце фрагмент лагатыпа гэтага фестываля. Назовіце іх. Пытанне нумар 3. Падчас Петербургскага міжнароднага эканамічнага форума журналістка Фонтанкі памацала за грудзі Дуняшу. А хто такая Дуняша? Пытанне нумар 4. Скончыце верш некалькімі словамі. Я чайка, я гордо кружу, я Нильса несущий гусь, я коршун в момент падения.
Пытанне нумар 5. У Брэсце вуліцы Орджанікідзе і Халтурына хацелі перайменаваць у гонар Іофэ і Філарэта. Але яны выступілі рэзка супраць. А які колер асацыюецца з імі? Пытанне нумар 6. Турцыя, Егіпет, Грузія, Арменія, Расія, Казахстан, Узбекістан, Азербайджан. Гэта поўны спіс краінаў, куды з Беларусі можна. Адкажыце дакладна, што зрабіць? Час пайшоў. І апошняе, 7-е пытанне ў гэтым туры. Пасля яго будзе кароткі паўтор і яшчэ хвіліна на тое, каб вы дапісалі, магчыма, памянялі, нешта даабмеркавалі і ў канцы гэтай хвіліны здалі адказы. А цяпер пытанне нумар 7. Невядомы украінскі мастак зрабіў зброю на працы Бэнксі больш бяспечнай. Чым ён яе дапоўніў? Паўтараем усе 7 пытанняў гэтага тура. Пытанне нумар 1. У твітары жартуюць, што на малюнку ён беларускага сілавіка. Назавіце яго словам, што пішацца праз злучок. Пытанне нумар 2. Незалежны фэст караткаметражнага кіно, што праводзіўся ў Расіі, меў назву «Яны». Адзін са слоганаў фестываля «Здымай іх». Назовіце іх. Пытанне нумар 3. Падчас Петербургскага міжнароднага эканамічнага форума журналістка Фантанкі памацала за грудзі Дуняшу. А хто такая гэтая Дуняша? Пытанне нумар 4. Скончыце верш некалькімі словамі. Я чайка, я гордо кружу, я Нильса несущий гусь, я коршун в момент падения. Далей вы мусіце дапісаць некалькі радкоў нават. Пытанне нумар 5. У Брэсце вуліцы Орджанікідзе і Халтурына хацелі перайменаваць у гонар Іофэ і Філарэта. Але яны выступілі рэзка супраць. А які колер асацыюецца з імі? Пытанне нумар 6. Турцыя, Егіпет, Грузія, Арменія, Расія, Казахстан, Узбекістан, Азербайджан. Гэта поўны спіс краінаў, куды з Беларусі можна. Адкажыце дакладна, што зрабіць? І пытанне нумар 7. Невядомы украінскі мастак зрабіў зброю на працы Бэнксі больш бяспечнай. Чым ён яе дапоўніў? У вас ёсць хвіліна на тое, каб даабмеркаваць вашы адказы.
цяпер пераходзім да дакладных адказаў на тур нумар 1 навінкі. І так, у твітары жартуюць, што на малюнку ён беларускага сілавіка. Ну, нейкія дзверкі, якія, магчыма, адкрываюцца. Зразумела, чаму ёсць асацыяцыя паміж беларускім сілавіком і дзвярыма, але што ж будзе дакладным адказам? Ну, вот у нас лістапад, хутка пачнецца снежань, гэта перыяд адвенту, і дакладны адказ – гэта адвент-календар. Тое самае слова праз лучок, якое вам трэба было назваць. Фэст кароткаметражнага кіно, кіно кароткаметражнае, кароткае і нешта, што можна зняць і ў наўпростым сэнсе як кіно, і ў наўпростым сэнсе як вопратку. Дакладны адказ на пытанне нумар 2 – гэта шорты. Ну і вось лагатып фестываля, ён крыху нагадвае шорты, хаця, канешне, гэта было даволі складана. Пытанне нумар 3. Дуняша, якую памацала за грудзі журналістка Фантанкі, гэта робат. Тут мы залічым, натуральна, і іншыя адказы, андроід, якія яшчэ сінонімы да слова робат, але будзем даволі мякка залічваць. Ну, гэта будуць адзіныя словы на рускай мове, наколькі я памятаю, ва ўсёй гэтай прэзентацыі. Верш, які вам належыць скончыць, напісала беларуская паэтка Марыйка Мартысевіч. Ну і скончыць яго трэба было мемнай фразай: «Я чайка, я гордо кружу, я Нильса несущий гусь, я коршун в момент падения. Сейчас я вам покажу, откуда на Беларусь готовилась нападение». У Брэсце вуліцы Орджанікідзе і Халтурына хацелі перайменаваць у гонар сучасных дзеячоў. Больш за ўсіх супраць гэтага, больш за ўсіх гэта не спадабалася брэсцкім камуністам. Не захацелі яны, каб назвы вуліц у гонар камуністычных дзеячоў былі змененыя. Ну, колер, які з імі асацыюецца, гэта чырвоны. Сціплы спіс з 8 краінаў, і гэта поўны спіс краінаў, куды з Беларусі можна паляцець, зляцець і гэтак далей. Вось прыкладна такія адказы будуць залічаныя. Больш нікуды самалёты з Беларусі не лятаюць. І нарэшце навіна апошніх дзён. Бэнксі зрабіў 7 графіці ва ўкраіне, і адно з іх неўзабаве невядомы ўкраінскі мастак дапоўніў начэпнікам. Тут мы, канешне, залічым таксама сінонімы, такія як прэзерватыў, але дыдактычны момант. Прэзерватыў па-беларуску гэта начэпнік. Пераходзім да тура нумар 2, сябры. Тур нумар 2 называецца рэбусы. І тут усё, калі шчыра, я вам скажу, будзе непроста. Гэты тур – гэта самы шизафрэнічны тур нашай гульні. І дзеля таго, каб вы разумелі, што ўвогуле будзе адбывацца, некалькі прыкладаў таго, што такое рэбусы. Рэбус – гэта калі бярэцца нейкае слова і загадваецца нейкім чынам праз спалучэнне літар, праз малюнкі, праз выявы, вось нешта такое. Напрыклад, мы бачым у рака у руках мы бачым, не патрапіў я в патрэбны бок, все адлюстроўваецца, кавалак неба. Ну, гэта значыць, што неба, відаць, раку належыць, прынамсі ён ім пакуль што валодае. Адказам будзе слова небарака. Перад літарамі у літары мова, вось там наверсе. Перад у мова. Вось прыкладна так гэта працуе. Раз мова. Стрэлачка ад літар Р і О да літар Б можа азначаць, што да Б ро. Не ро да Б, нема такого слова, да? А добро, такое слово ёсць. То бок вам увесь час трэба нейкім чынам нашукаць, якое слово загаданае. Газ пад ар. Так расшифроўваецца яшчэ адзін рэбус, які мы бачым. Літары ар
пад імі літары газ, значыцца гаспадар. Атрымаецца цалкам гаспадар. М і кола – гэта натуральным чылам Мікола. Спадзяюся, што мы не дужа напужалі вас. Спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Всё ж такі вас там шмат каманд, і ў кожнай камандзе шмат людзей. Таму пачынаем. Рэбус нумар 1 выглядае вось такім чынам. Паехалі. Ну, а цяпер усё ж такі паглядзім на рэбус нумар 2. Ён выглядае вось так. Вось як выглядае рэбус нумар 3. Паглядзіце уважліва, што тут дзе загадана, і невялікая падказка, умова гэтага рэбуса. Тут загаданы не назоўнік, а загаданае прыслоўе. Адказвае на пытанне «як». Ну што, не наглядзеліся яшчэ на гэтых прекрасных людзей? Вам патрэбны толькі адзін з іх, дарэчы, каб адказаць на гэты рэбус. Але я думаю, што вы ўжо заўважылі, што тут да чаго. Ну а цяпер рэбус нумар 4. Вось як ён выглядае. Таму пераходзім да рэбуса нумар 5, які выглядае вось такім чынам. Ну, я думаю, што вы разумееце, што вось літарка Е, гэта наш лагатып, і таймер, ён да рэбуса не адносіцца, як і нумар вапроса вось там, так? Толькі вось гэтыя некалькі літар у страннай камбінацыі. Так. Давайте пераходзіць да рэбуса нумар 6. Тут увага, загаданая не проста нешта, не проста назоўнік, а загаданая назва твора. Ну, а рэбус на вашых экранах.
Тут, я думаю, таксама у вас не дужа будзе праблем. Творы, якія мы выбіраем для гэтага квіза, яны, канешне ж, збольшага беларускія. Не ўсе, але збольшага. Ну, а наступны рэбус, гэта, шчыра скажу, адзін з маіх улюбёных рэбусаў. Паглядзім, як вы зможаце з ім справіцца. Ну, а выглядае ён вось так. Таксама глядзіце, што на фатаграфіі і што, якім чынам і дзеля чаго дамалявана. Пакуль вы думаеце над гэтым рэбусам, магу пракаментаваць, што на мінулы тур мы ўсё ж такі не залічылі адветы на кшталт майткі, трусы, там, дзе гаворка ішла пра шорты. Ўсё ж такі ад вас патрабаваўся каламбур, звязаны і з кінематографам, і з вопраткай. Так атрымалася, што можна здымаць і то, і то. Ну, а цяпер, караценечка, паўтараем усе 7 рэбусаў. Пасля іх хвіліначка на абмеркаванне, і здавайце, калі ласка, Google формы. Рэбус нумар 1 выглядае вось такім чынам. Дам вам палюбавацца на яго секундачак 15-20. Рэбус нумар 2. Ну, тут, канешне, складана. Тут загаданая нават не цэлая літара, а толькі яе частка відавочна. Хаця што я буду падказваць? Магчыма, некаторыя каманды ўжо адказалі на гэты рэбус, і ім будзе крыўдна, што я вось так вось спрашчаю для ўсіх астатніх. Рэбус нумар 3. Паглядзіце, калі ласка, яшчэ секундачак 10-15 на яго. І на мяне. І на яго. Рэбус нумар 4. Ну, а цяпер рэбус нумар 5. Яшчэ пару секунд і пераходзім да рэбуса нумар 6. І рэбус нумар 7, апошні ў гэтым туры. Ну, а цяпер у вас ёсць 60 секунд дзеля таго, каб дадумаць і дапісаць вашыя адказы. Гэтыя туры усе, акрамя 6-га, у іх няма ніякіх мінусаў, таму вы можаце напісаць любы адказ у любы радок. Магчыма, патрапіце нечым падобным, нейкім падобным словам у тое, што мы загадалі рэбусам. Пагналі!
пераходзім да адказаў на тур номер 2 рэбусы. Значыцца, тут мы бачым нейкую ноту, і у гэтай ноце літару К. Нота гэта ля. Ну, я думаю, што ва ўсіх у школах, там, у ліцэях і гімназіях была музыка. К, у, ля. Дакладны адказ на гэты рэбус, гэта слова куля. Тут было, паўтаруся, складана. І зноў нота, але ўжо іншая. Ну, спадзяюся, што музычна развітыя людзі сярод нашых гульцоў на першым фрагменце кавалку гэтага рэбуса мужчыне нешта не падабаецца жахліва. Далей нота мі і далей ніз літары М. А разам атрымліваецца фемінізм. Фемінізм. А тут, конечно, складаная сітуацыя, у якую патрапілі ўсе людзі на першым плане. Бачна, што рак, якога мы бачылі яшчэ ў прыкладах, апынуўся ў нейкім месцы зусім для сябе неўласцівым, і дакладны адказ гэта слова упоперак. Всё, у прынцыпе, як намалявана на гэтай карцінцы. Думаю, што все пазналі мір і мірскі замак. Што кажа жабка, мы таксама ведаем. Ква. Калі ў слове мір мы і заменім на о, як прадугледжана умовай рэбуса, мы атрымаем слова морква. Мор-ква. Літара Т ідзе па літары Ш, а побач з імі, ой, дарэчы, я недакладна, глядзі, а побач з імі літара О у літары К, і разам атрымліваецца паштоўка. Па-ш-т-о-у-к. Далей бачым панду і знак роўна, мяняем П на Б, атрымліваем бандароўну, паэма Янкі Купалы, напісаная, дарэчы, амаль 110 гадоў таму. І дарога ідзе сярод леса, у прынцыпе, гэта все лес, а калі ў цэнтры леса мы паставім дзве кропачкі, мы атрымаем слова лёс. Вось такое вось беларускае слова. Спадзяюся, што рэбусы вам спадабаліся, а цяпер пераходзім бадай што да самага цяжкага тура у нашай гульні. Гэта тур трэці. Ён называецца логіка. Чым сутнасць гэтага тура? Тут будзе 7 пытанняў, як звычайна, але ўсе адказы звязаныя нейкай логікай. Вы можаце гэтую логіку не зразумець і проста адказваць на пытанні. Але натуральна, калі вы зразумееце, чым все пытанні звязаныя, вам будзе прасцей. Ну што, думаю, што ўсе гатовыя, тэмпа не збаўляем, тым больш, што пасля гэтага тура нас чакае перапынак. Пагналі. І тут, дарэчы, будзе крыху больш часу. Всё ж такі пытанні доўгія, складаныя. Будзем даваць хвіліну на абмеркаванне. Пытанне нумар 1. Гісторыкі лічаць, што слова сфінкс на славянскія мовы трэба перакладаць, дадаючы літару А, каб атрымалася сфінкса. Таксама яны перакананыя, што ў сфінкса прапушчаныя 2 словы. Якія 2 словы мы прапусцілі?
Пытанне нумар 2. Кажуць, што на сіцылійскіх вяселлях іх няма. На Сіцыліі іх увогуле не вельмі-то любяць. Не вельмі любяць і паважаюць. Назавіце іх. Пытанне нумар 3. 10-й элемент таблицы Менделеева – неон. 20-й – кальцый. 200-го элемента у перыядычнай сістэме увогуле няма. А назовіце 30-й элемент – крохкі метал блакітна-белага колеру. Пагналі. Пытанне нумар 4. У 1986 годзе казалі, што галоснасць не вытрымала першага ж удару. Які населены пункт, распавядаючы пра гэта, згадвае Леонід Парфёнаў. Пытанне нумар 5. Герой мульціка «Труп невесты» – жывы зомбі. Бачыць краму, дзе можна танна набыць для сябе органы, што ўжо былі ў карыстанні – рукі, ногі і гэтак далей. Як называецца гэтая крама? Час.
А цяпер пераходзім да пытання нумар 6. Яно гучыць так. Якія два лацінскія словы савецкі філосаф-дысідэнт Аляксандр Зіноўеў скарачаў у сваёй кнізе да іранічнага гамасос? У вас есть хвіліначка на абмеркаванне. І пытанне нумар 7. Апошняе ў туры логіка. У адным томе з гэтым раманам выдадзеныя «Горад сонца» Тамаза Кампанеллы і «Новая Атлантыда» Фрэнсіса Бэкана. Назавіце гэты раман. Ну а цяпер каротка паўтараем усе пытанні гэтага тура. Нагадаю, яны звязаныя агульнай логікай. Магчыма, вам будзе прасцей, калі вы гэтую логіку зразумееце. Пытанне нумар 1. Гісторыкі лічаць, што слова «сфінкс» на славянскія мовы трэба перакладаць з літарай «А», каб атрымлівалася «сфінкса». Яны перакананыя, што ў сфінкса ці ў сфінксы прапушчаныя два словы. Якія два словы мы прапусцілі? Пытанне нумар 2. На Сіцыліі, на вяселлях няма іх. Іх на Сіцылію увогуле не вельмі-то любяць і паважаюць. Назавіце іх. Пытанне нумар 3. 10-й элемент табліцы Менделеева – неон, 20-й – кальцый. 200-го элемента няма. А назавіце 30-й элемент – крохкі метал бела-блакітнага колеру. Пытанне нумар 4. У 1986 годзе казалі, што галоснасць не вытрымала першага ж удару. Які населены пункт, распавядаючы пра гэта, згадвае Леанід Парфёнаў? Пытанне нумар 5. Герой мульціка «Труп нявесты», жывы зомбі, бачыць краму, дзе можна танна набыць для сябе органы, што ўжо былі ў карыстанні, рукі, ногі і гэтак далей. Як называецца гэтая крама? Пытанне нумар 6. Якія два лацінскія словы савецкі філосаф-дысідэнт Аляксандр Зіноўеў скарачаў у сваёй кнізе да іранічнага гамасос? І пытанне нумар 7. У адным томе з гэтым раманам выдадзеныя «Горад сонца» Тамаза Кампанеллы і «Новая Атлантыда» Фрэнсіса Бэкана. Назавіце гэты раман. У вас цяпер заўсёдныя 60 секунд дзеля таго, каб дадумаць нейкія адказы, якіх у вас яшчэ няма.
і пераходзім на дакладныя адказы. Сфінкс, калі дамаляваць літару А, дапісаць у славянскіх мовах, натуральна атрымаецца сфінкса слова жаночага роду. І гісторыкі перакананыя, што ў сфінксы, дакладней, жаночы твар ці жаночае аблічча адзін з двух такіх адказаў мы залічым. То бок сфінкс, якога мы прызвычаіліся лічыць не ведаю кім фараонам ці катом, львом, нечым такім паміж гэтым усім, гэта ўсё ж такі жанчына. На Сіцыліі, дзе квітнее мафія, не вельмі любяць і паважаюць сведак. Настолькі не любяць і не паважаюць, што нават на вяселлях, гэта, канешне, жарт, але нават на вяселлях сведак на Сіцыліі няма. Тут быў, канешне, намёк праз 200-й элемент, якога не існуе, на груз 200, і дакладны адказ на гэтае пытанне – гэта цынк, 10-й элемент, неон, 20-й кальцый, а цынк, ён ушчыльную звязаны з грузам 200. Тут у нас нешта з'ехала, але тым не менш. Казалі, што галоснасць не вытрымала першага ж удару ў 1986 годзе, згадваючы Чарнобыль. Тады ўжо была абвешчаная перабудова, тады ўжо былі гэтыя лозунгі пра дэмакратыю і гэтак далей, але чарнобыльскую аварыю вырашылі ад людзей схаваць. І хавалі яшчэ некалькі дзён. Тут усё максімальна лагічна. Калі можна набыць сабе руку, якая была ў карыстанні, то крама называецца second hand. Я думаю, што каманды, якія, магчыма, не зразумелі логіку, яны ўжо мусяць пачаць яе так ці інакш разумець. Савецкі філосаф-дысідэнт Александр Зіноўеў скарачаў у сваёй кнізе да іранічнага гамасос словы «гомо советикус». Ён быў дысідэнтам, савецкае ён не любіў, і вось гэтага «гомо советикус», чалавека савецкага, ён не паважаў і называў гамасосам. Тут нават уважліва, ў прынцыпе, маглі разгледзець прозвішча трэцяга аўтара на вокладцы кнігі. Цалкам лагічна, што з горадам сонца і Новай Атлантыдай быў выдадзены раман Томаса Мора «Утопія». Што ж аб'ядноўвала пытанні ў гэтым туры? Гэта кнігі Светланы Алексіевіч «У вайны нежаночае аблічча», «Апошнія сведкі», «Цынкавыя хлопчыкі», «Час секонд-хенд», «Чарнобыльская малітва», «Homo советикус», пра якога яны ўсе так ці інакш напісаныя, якому прысвечаныя, і агульная назва гэтага цыкла «Галасы утопіі». Тур карцінкі. Ўсё даволі проста, 7 пытанняў, і кожнае з гэтых пытанняў будзе звязанае з нейкай карцінкай, з нейкай выявай. На абмеркаванне у вас будзе 30 секунд. Форма ёсць там, дзе і звычайна, у канале гульні. Забірайце, шаноўныя капітаны, і паехалі. Пытанне нумар 1. Першы лагатып якой кампаніі вы бачыце? Час. Час выйшаў, сябры. Пытанне нумар 2. Ад якога рок-гурта мы пакінулі толькі прычоскі? Час.
Пытанне нумар 3. Ось паглядзіце уважліва на гэтую карцінку. Там у цэнтры мы такім чорным прастакутнікам нешта закрылі. Што у хлопца у пакеціку, у іншых абставінах, канешне, на гэтае пытанне маглі б быць падазроныя адказы, але не тут. Што ў хлопца ў пакеціку? Пытанне нумар 4. Назву якога фільма мы пераклалі на мову эмодзі? Час. Пытанне нумар 5. У якім відзе спорту працуе гэты суддзя? Час. Пытанне нумар 6. Якую навуковую падзею такім чынам зашыфравалі дызайнеры? І сёмае пытанне, якое закрывае гэты тур, пасля у вас будзе паўтор і хвілінка на дадумванне. Назавіце беларускі горад, частку герба якога вы бачыце. Ну, а цяпер каротка паўторым усе пытанні гэтага тура. Першы лагатып якой кампаніі вы бачыце, гэта пытанне нумар 1. Пытанне нумар 2. Ад якога рок-гурта мы пакінулі толькі прычоскі? Пытанне нумар 3. Што ў хлопца, у гэтага пасажыра з самалёта ў пакеціку? Пытанне нумар 4. Назву якога фільма мы пераклалі на мову эмодзі? Пытанне нумар 5. У якім відзе спорту працуе гэты суддзя? Пытанне нумар 6. Паглядзіце уважліва на карцінку, якую навуковую падзею так зашыфравалі дызайнеры. І пытанне нумар 7. Тут вы бачыце фрагмент герба беларускага горада. Назавіце гэты горад. Ваши законные 60 секунд.
І пераходзім да дакладных адказаў на тур нумар 4 карцінкі. Першы лагатып якой кампаніі вы бачыце? Ну, глядзіце, ёсць тут нейкі мужчына, які сядзіць пад дрэвам, і калі прыгледзецца, акрамя слова «камп'ютар», можна пабачыць яблык, які вось-вось упадзе яму на галаву. Пазней все стало крыху па-іншаму, яблык стаў надкусаны, а лагатып гэта кампаніі Apple. Ну, тут, канешне, ёсць, скажем так, пазнавальныя персанажы, і найперш аднаго з персанажаў можна пазнаць па вусах. Але і валасы Брайана Мэя таксама даволі пазнавальныя. Маем тут спрошчаную, задызайненую групу Queen. Што ў хлопцаў пакеціку? Ну, я гэтым лайфхакам цяпер буду карыстацца цэлы час, як кажуць тут у нас у Польшчы. У хлопцаў пакеціку смартфон. Вось так можна глядзець фільмы, напрыклад, не атрымаючы увесь палёт смартфон у руках. Назву якога фільма мы пераклалі на мову эмодзі. Ну, абутачак, красовачак, відавочна азначае «ідзі», вочки азначаюць «глядзі», гэта «ідзі і глядзі» Лема Клімава. Пытанне нумар 5 мае дакладны адказ. Снукер. Калі вы адказалі «більярд», мы таксама залічым гэты адказ, ну але гэты менавіта суддзя устанаўлівае вось так вось дакладна шар для гульні ў снукер. Там гэтыя міліметры ўсё вырашаюць, ну і у каляровых шароў ёсць сваё палажэнне на стале. Гэта бадай што самы складаны конкурс у гэтым туры. 96 год і побач яшчэ адзін такі ж 1996 год. Падзея, навуковая падзея, якую зашыфравалі дызайнеры, гэта кланаванне авечкі Долі. Ну, вось так вось у 96 годзе атрымалася 2 96 года. І тут, канешне, нават у нас у нашай сціплай камандзе за сталом розныя версіі былі ў гульцоў, што ж гэта такое чорнае цячэ з бочкі, гэта мазут ці можа гэта дзёгаць, а гэта, сябры, смала. Чорная з бочкі цячэ смала, ўсё лагічна, цалкам герб выглядае вось так, і гэта герб беларускага горада Смалявічы. Пакуль мы падлічваем вашы адказы, іншыя мы пераходзіць да 5-го тура, які называецца агульная. Вось у тым туры у 3-м агульнай была логіка, а тут у вас будуць 4 карцінкі, 4 выявы. Вы мусіце зразумець, што іх аб'ядноўвае, і гэтае вось тое, што іх аб'ядноўвае, напісаць у форму для адказу. Дарэчы, што там у нас з формай для адказу на 5-й тур? Все нормально. Форма для адказу на 5-й тур прыйшла. Капітаны, забірайце. У чаце пішуць, што гульня вельмі напружаная. Першыя 4 карцінкі, тут я буду маўчаць, а на дапамогу вам будзе хвіліна на абмеркаванне. Першыя 4 карцінкі выглядаюць вось так. Пытанне нумар 2,
і ваша хвіліна на абмеркаванне. А вось і трэцяе заданне гэтага тура. Будьце уважлівыя, 4 карцінкі, што іх аб'ядноўвае? А вось і пытанне, ці лепш сказаць, заданне нумар 4. Знайдзіце агульнае. Пераходзім да задання нумар 5. Як звычайна ў гэтым туры 4 карцінкі, назавіце агульнае паміж імі. Пераходзім да задання нумар 6. Ну, падскажу, што гэта самае рускамірскае заданне ў нашым сённяшнім квізе. Але я спадзяюся, што вы ўсё ж такі справіцеся з ім.
Ну і апошняе у гэтым туры задання і бадай што самае непростае. Тут вам трэба быць разнабакова развітымі, каб адказаць, што ж аб'ядноўвае гэтыя 4 карцінкі. Ну а цяпер вельмі хутка паўтараем заданні гэтага тура з першага па апошняе. Карцінка нумар 1, давайте паглядзім на яе 5-10 секундачак. Карцінка нумар 2. Заданне нумар 2 выглядае вось так. Ну а вось трэцяе заданне. Задание номер 4. У гэтым туры, у прынцыпе, заданні ад самага простага да самага складанага, мне здаецца, размеркаваліся даволі гарманічна. Задание номер 5. Ну і апошняе 7-е заданне. То бок ужо ёсць у нас каманды, якія, як бы так сказаць, дамінуюць, да? На звычайным паб-квізе гэта людзі, якія сидзелі вось так вось з паднятымі бланкамі ў руках. Ну а іншыя каманды маюць яшчэ 60 секунд на тое, каб разабрацца са сваімі адказамі, нешта дадумаць і дапісаць. І адказы на 5-й тур, які называецца агульнае. Ну, першае, спадзяюся, што тут не будзе праблем ні ў кога. Бачым мы тут каго. Ладна, гэты сівабароды дзед, яго можна не ведаць, але Ленін, Леннон і Боб Марлей у версіі гурта НРМ. Ну і дабіраем Галілея. Гэта песня «Тры чарапахі». Не было Галілея і Боба Марлея, не было Сальвадора Далі. І гэтак далей па тэксце. Далей у нас ёсць ліпа, ёсць снег, ёсць нейкая трава і ёсць нейкі гурт з вусатым чалавекам з гітарай у ім. Гэта ліпень, снежань, травень і гурт верасы, значыць верасень. Дакладны адказ гэта месяц. І сябры, ўжо бачу адказ поры года.
на жаль, яго мы ўсё ж таки не залічым, таму што згаданыя менавіта месяцы. Тут ўжо было крыху складаней. Тут мы бачым грып, відавочна, тут мы бачым нешта шкоднае для здароўя, фрыкадэльку і новембр, нават не лістапад, да, а менавіта новембр, і дакладны адказ на гэты тур, на гэтае заданне, гэта дождж. Кіслотны дождж, грыбны дождж, November Rain, гэта такая песня у гурта, наколькі я памятаю, Guns N' Roses, і асцярожна, магчымыя ападкі у выглядзе фрыкадэлек. Гэта ёсць такі мульцік. Рухаемся далей. Ну, тут ужо, напэўна, будзе даволі складана. Магілёў, курган, лепш было б пачаць з кургана, таму што менавіта так, роўна так і гучыць назва аднаго з твораў Янкі Купалы, а Янка Купала гэта дакладны адказ на гэты тур, ці творы Янкі Купалы. Курган, магіла і льва. Экстрэмісцкі лагатып гэта тутэйшыя. Ну і самае маё любімае, гэта, безумоўна, хлопчык і лётчык. Далей, недалёк ад Купалы мы, ў прынцыпе, сышлі, але тут ён не ў якасці адказа, а ў якасці аднаго з загаданых. Што мы бачым тут сярод 4 карцінак? Брыль, нейкая рыдлёўка, але дзе яна? У глебе, танк і Купала. Дакладны адказ, гэта ўсё літаратары, беларускія літаратары, беларускія пісьменнікі, што-небудзь такое. Янка Брыль, Пятро Глебка, Максим Танк і Янка Купала. У нас тут, канешне, нарадзілася версія, ну ладно, не буду нават казаць, якая. Русский мир нарадзілася у нас версія, таму што все, в прынцыпе, крыху падыходзіць, можна падцягнуць, але ўсё ж такі дакладны адказ пра літаратараў. Далей трэба было якраз у гэты самы русский мир пагрузіцца, а таксама прыгадаць 2007 год, недзе так, таму што тут у нас есть Гуфі, егіпецкі бог Птах, цыгареты Слімс і матэматычная задача, як з дапамогай цыркуля і лінейкі вылічыць сярэдзіну адрэзка, сярэдзіну, то бок цэнтр. Тут меліся на ўвазе выканаўцы, якія складалі у свой час гурт «Цэнтр». Гуф, як мы ведаем, памёр. Вось, а таксама ўжо ведаю, што вырашыла нашае журы залічыць адказ рэп-выканаўцы. Все ж таки будзем літаслівыя і не будзем патрабаваць ад вас ведаць нейкія назвы. Ну і самае складанае, бадай, што тут у нас спазнавальнага ёсць Bluetooth і Барыс Кіт. Барыс Кіт пэўны час быў самым сталага веку, грамадзянін быў Злучаных Штатаў, але ўраджэнец Беларусі. Яшчэ мы тут бачым сандалі і нешта незразумелае ў куце. Ну, пачнем з гэтага. Ёсць такі фільм, апошні кінагерой баевіка, і бліжэй да фіналу з экрана у кінатэатры выходзіць смерць. Ну, вось вы бачыце кавалак касы, магчыма бачыце, магчыма не бачыце, але гэта яна. Смерць на экране ці экран смерці. Кіт бывае у нас сіні, Bluetooth гэта сіні зуб, ну і апошняя частка гэтага пазла гэта, дзякуючы песні гурта «Дай дарогу» в сініх сандалях. Дакладны адказ на гэта заданне, гэта сіні. 6-й тур называецца «Усё ці нічога». Згуляем мы яго па правілах бліцу, але не зусім так, як гэта адбываецца звычайна. Асобна вырашаць можна пра кожны з 7 вашых адказаў. То бок, калі мы бачым адказ і плюсік, ці што-небудзь такое, ці слова рызыка, напрыклад, мы вам выстаўляем ці плюс 2 за яго, калі адказ дакладны, ці мінус 1. Калі нічога там не бачым, проста адказ, мы тады выстаўляем ці плюс 1, ці 0. Спадзяюся, што ўсе гатовыя, і мы пачынаем
вырашальны раунд квіза пытаннічкі. Пытанне нумар 1. У каго захоўваўся ключ ад аптэчкі прыемнай, асобнага месца ў панскім доме, дзе стаялі усе спіртовыя напоі? Пытанне нумар 2. Чый дом-музей вы бачыце на фота? Пытанне нумар 3. Навукоўцы былі вельмі задаволеныя, гэта важна, калі пры пракладцы мінскага метро на 8-метровай глыбіні знайшлі костку чыю? Пытанне нумар 4. Назву якога горада мы закрылі на гэтай таблічцы, на гэтым камяні? Крыху дам я вам паглядзець на гэтую таблічку. Усё ж такі трэба тут разабрацца. Пытанне нумар 5. У якой спартовай дысцыпліне выступаў беларус Уладзімір Самсонаў? Пытанне нумар 6. Для чаго яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя выкарыстоўваліся вось такія прыступкі? Бачыце, нейкае чыстае поле, і там стаяць вось такія прыступачкі. І пытанне нумар 7. Які беларускі літаратар называў сябе марнай травой у мастацкім агародзе? Марнай травой у мастацкім агародзе. Вашы апошнія 60 секунд на абмеркаванне цягам сённяшняга квіза. Пераходзім да дакладных адказаў, а хацеў я сказаць, што зручная штука, не трэба бегаць паміж сталоў з камандамі гульцоў і вырываць у іх з рук, адрываць гэтыя бланкі. Вось можна проста закрыць прыём формы з адказамі і ўсё. Дакладныя адказы на апошні тур, які называецца «Усё ці нічога». Ключа ад аптэчкі прыемнай, вось мелі нашыя продкі некае разуменне таго, як усё мусіць быць, і ад месца, дзе захоўваліся ўсе спіртовыя напоі, ключ мела толькі гаспадыня. Гаспадыня сядзібы. Вось такія адказы і сінанімічныя мы залічым. То бок ключ ад усяго спіртнога, якое захоўвалася ў доме, быў не ў гаспадара, а ў гаспадыні. Чый дом-музей вы бачыце на фота? Некаторыя каманды, конечно, гульцы некаторых каманд уже даўным-даўно не могуць з'ездзіць у Вязанку, але калі раней усё ж такі яны там бывалі, то пазналі дом-музей Янкі Купалы. Купала у нас у квізе сустракаецца даволі часта. Гэта не выпадковасць. Постаць усё ж такі легендарная, тым больш 140 гадоў і Купалі, і Коласу, і Алесю Гаруну сёлета споўнілася б. Вот тут гэтыя словы вельмі задаволеныя, яны натуральна важныя, таму што знайшлі костку маманта. Ці калі вы напішаце слана, мы таксама залічым гэты адказ, задаволеныя яны былі як сланы. У гэтым быў намёк. На камяні у нас
аўтограф, у якім можна пазнаць аўтограф Владзіміра Караткевіча. Ну, а Владзімір Караткевіч нарадзіўся і прысвяціў гэты верш горадзе Орша. Таму і люблю я Оршу першым вялікім каханнем. Далей пытанне пра Владзіміра Самсонова. Владзімір Самсонаў – гэта гулец у пінг-понг. Ну, натуральна, калі вы напісалі нешта пра настольны тэніс, гэта таксама будзе залічана. Для чаго яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя выкарыстоўваліся такія прыступкі? Да іх сябры падводзілі каня, каб на яго лягчэй было сесці. Дакладны адказ, каб сядаць на каня. Не ў тым сэнсе, што адчуваць нейкія непрыемныя эмоцыі, а ў літаральным. Сядаць у седло на каня. Ну і нарэшце, які беларускі літаратар называў сябе марнай травой у мастацкім агародзе? Гэта быў Кандрат Крапіва. Сябры, на гэтым мы з вами развітваемся. Калі у вас ёсць, я ўсё роўна нічога не бачу там у чаце, але ёсць прэтэнзіі, магчыма. Няма прэтэнзій, чат я пачытаю крыху пазней. Калі у вас ёсць, сябры, думкі пра тое, як нам зрабіць наш квіз лепшым, калі ласка, напішыце ці мне асабіста, я там вышэй крыху даваў свой тэлеграм, Плафонов, ці можете напісаць у аккаунт для зваротнай сувязі, які пазначаны ў тэлеграм-канале Еўрарадыё. Мы будзем радыя вашым заўвагам, таму што, ну, відавочна, ёсць над чым працаваць. Што там пытаюцца, я спадзяюся, як падтрымаць нас матэрыяльна. Сябры, у нас ёсць Patreon. Адрас нашага Patreon вельмі просты, patreon.com/еўрарадыё. Еўрарадіо, як пішацца наш сайт, як пішацца назва нашага тэлеграм-канала. Вось прыкладна так. Вы можете трапіць туды нават проста цяпер, навёўшы свой смартфон на вось гэты вось QR-код над маім плячом, і там можна зрабіць любое ахвяраванне на нашу карысць. А таксама там можна, дарэчы, вот Зміцер Лукашук, такі ён у нас бачлівы чалавек, таксама на нашым патрыоне можна набыць кніжкі Змітра Лукашука пра беларускую нацыянальную ідэю. Што першую, якую мы перавыдалі недаўна ў Варшаве, што другую, якую мы выдалі ў красавіку 2022 года. Калі у вас гэтых кніжак яшчэ няма, то ёсць шанец. Вот не паклаў бы Зміцер тут свае кніжкі, я б іх не прарэкламаваў. Але, сябры, ўсё гэта робіцца не дзеля грошаў. Канешне, не хапае вось гэтай вось зваротнай сувязі ад вас, адчування таго, што ёсць зал з камандамі, вось гэты шум абмеркавання. Спадзяюся, што вам у вашых чатах, там, дзе вы абмяркоўвалі пытанне, вам было весела і добра. Не буду называць сваіх ананімных памочнікаў, яны ёсць. Павел Свярдлоў пісаў для вас пытанне гэтага квіза і свяціў абліччам не жаночым у кадры. Да пабачэння, сябры, сачыце за абвесткамі, наступны квіз праз месяц.